И с тобой я давно не гулял. О, і машинку сюди ж. О, О, привітання, дівчинки і хлопчики. О, салют, сябры! А у нас тут колыханцы. Топа, я забыла, как это называется. Ревізія. Во-во, от старых цацок будем позбавляться. А хто переможе, той робота отримає. Полінка пообіцяла. Тільки перемогу я, бо моя гора більша. О, это моё, не чапай. Это з якого боку погляди. А з якого не гляді, все равно моя перемога. Робот моїм буде. Треба буде уваги взять і все докладно зважить. Добрий вечір усім! Привітання! О, привітання, Нестор. А у тебе ваги есть? Югость, а на що я не вам? Неси сюди. Будем цацки, які ми на смітник однесем, узваживать. Мгм. Цацки на сметник? Ну так, мы с ними давно не гуляем. Нешта поломанное, нешта старое. І не шкода вам їх? Ну, коли тільки кришечку. Але робота более хочется. Робота? Так, Полинка сказала, мне надокучило, что ваши цацки по всем покое валяются. И попросила, каб мы ревизию провели. А яна нам за гэта суперовского робота подарить. И мы с Бусликом вырашили, что треба, каб усё по справедливости было. Гэта як? Ну, робот тому з нас достанется, у кого гора з цацок для выкидывания больше атрымаецца. Так что давай хутчэй свае ваги неси. Ну і ну, щиро кажучи, не чакаў я ад вас такога. Нестор, ну ты чего стоишь? Ну, зараз прынясу, чакайце. Давай, давай. А я, пакуль Нестор за вагами сходит, яшчэ што-небудзь у сваю горку покладу. О, мячик можна! Але ж ён амаль новы. А, нічога, потым яшчэ купім. Ну, а я тады развітаюся со сваім конструктором. Ён даволі цяжкі, а значыць, важыць будзе нямала. А вось і я. Пакуль нікога няма, можна адключыцца. О, Прабач, даражэнькі, але прыйдзецца мне з табой развітацца. Стоп. Ух ты, робот. Топа, Топа, гляди. Ого, які прыгожы! Які вялікі! Ён усе мае каманды выконваць будзе. Ой, гэта чаму гэта твае? Таму што ён мой, бо моя гора з цацак большая. Не, моя. А вось зараз Нестор вагі прынясе, убачыш, хто з нас перамог. Ой, гэта ты убачыш. Пакуль да сваркі не дайшло, трэба ўключацца. Прывітанне, я робот-рэканструктар. Прыйшоў у вашае поўнае распараджэнне. Ён яшчэ й гаворачы. Полинка ж казала, што апошняя мадэль. Салют, робот! Прывітанне! А вы можаце усе каманды выконваць. Усе, што рабіць неабходна. Каго рэканструяваць? Нікога рэканструяваць не трэба. Ну як жа, вы ж рэвізію цацак правялі? Правялі. Ну вось. Толькі пакуль не вырашылі, хто з нас перамог, Нестора чакаем. Не будзем Нестора чакаць. Зараз жа пачну рэканструяваць вашыя старыя цацкі. Рэканструяваць? Ну так, я ж робот-рэканструктар. Усё так адрэканструю, што вы старыя цацкі і не пазнаеце. Старыя цацкі як новыя будуць. Дзякуй. Значыць, мы Палінку не так зразумелі. Яна нам не казала цацкі на сметнік выкідваць. Ну так, яна мела на ўвазе, што мы рэвізію правядзем і разбярэмся, што ў цацак адрамантаваць неабходна. А мы... Ой-ой! Ой, як сорамна. Ага, за новага робата гатовыя былі старым сябрам здрадзіць. Прабачце нас, цацачкі. Прабачце! Як добра, што вы гэта зразумелі, сябры. Нестар! Я, Ой, дзякуй табе за навуку. Я рады, што дапамог вам разабрацца, што старыя сябры самыя верныя, а вашы цацкі — гэта ж вашы сябры. Вядома. О, і трэба адносіцца да іх з павагай, колькі б гадоў ім не было. Вось зараз я ізноў пазнаю маіх Топу і Бусліка. Малайцы! А астатнія цацкі мы самі адрамантуем, Нестар, абяцаем. Ну, я хоць зараз і не робат-рэканструктар, але таксама абяцаю вам дапамагчы. Ну а зараз, сябры, давайте ўжо глядзець мультфільм. Ой, давайте. Глядзім. Ой. Сябры, спадзяемся, вы таксама з павагай адносіцеся да сваіх цацак. Малайцы! Ой, ну а зараз спаць? Нешта я стаміўся сёння. Ага. Ну, тады хутчэй адпачываць, салодкіх усім сноў. Дабранач. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.